Всем добрый вечер, добрый день, добрые раніцы. Гэта Ярослав Стешек и Сергей Бульба. Мы сегодня поразмаўляем про рэчы, якія датычацца непасрэдна Беларусі, про рэчы, звязаныя з вайной. На жаль, такая у нас рэчаіснасць. Вітаю, спадар Сергей. Добрый вечер. Ёсць даволі трывожныя рэчы, якія прыходзяць, такія паведамленні. Мы бачым, што прыватнае ахоўнае прадпрыемства ЧОП Гардсервіс, які мае дазвол на агнестрэльную зброю, на ўжыванне гэтай агнестрэльнай зброі, ён у Беларусі нібыта рыхтуецца да ўдзелу ў вайне. Пра гэта паведамілі СМІ, Deutsche Welle збірала інфармацыю. Ну і прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Святланы Ціханаўскай у пытаннях абароны і нацыянальнай бяспекі Валерый Сахашчык паведаміў, што вось Гардсервіс рыхтуецца да ўдзелу ў баявых дзеяннях. Ну, я не ведаю, ну так трохі гучыць трывожна. У вас ёсць штосьці, нейкая інфармацыя на гэты конт? Я маю інфармацыю на гэты конт, і я спраўдзіў пасля выхаду этой інфармацыі ад прадстаўніка кабінету на нямецкім канале. Мне таксама стала цікава. Разумееце, сэнс у тым, што для беларусаў ніколі не было праблемай пайсці служыць у сапраўднае ЧВК «Вагнер». Мы інфармацыю это мелі, што калі вайна была ў Сірыі, што там беларусы ваявалі, і чамусьці ні доблеснае КДБ беларускае, ні доблесны беларускі МУС нікім не займаўся гэтымі людзямі, якія фактычна, артыкул наёмніцтва, артыкул крымінальнага кодекса наёмніцтва, это якраз пра іх. Але ж, ніхто гэтых людзей не кранаў, яны перыядычна прыязджалі ў отпуск домой, жылі, камунікавалі, ніхто іх не кранаў. То бок я да чаго падводжу, то што насамрэч для беларуса, які хоча ваяваць ва ўкраіне, для яго шлях цераз Расію, і яны цудоўна ўладкоўваюцца на прасткі ў этого Вагнера без усялякіх пасярэднікаў. Пацвярджэнняў той інфармацыі, якая прагучала на Deutsche Welle, я не знайшоў. Больш таго, пачаў цікавіцца, трошку паглядзеў увогуле Гардсервісам, я маю сваю інфармацыю, але ж вырашыў усё ж такі, што называецца, скарэляваць. Значыць, глядзіце, у прынцыпе, структура пачыналася для забеспячэння, скажем так, бяспекі бізнеса, менавіта сям'і Лукашенка і ягоных прыдворных усіх, это Шейман. І, напрыклад, Шейман займаўся ў Афрыцы забеспячэнням, па-мойму, яны там займаліся і спрабавалі і ў залаты бізнес лезці, і ў ізумруды. То бок, якраз это самыя сябры ЧВК, этого наша Гардсервіс, яны якраз займаліся тым, што, разумееце, яны са зброі, яны пільнавалі, каб ніхто не з мясцовых, таму што ў мясцовых кланаў там дастаткова багата розных гэтых груповак, там не надта разбярэшся, там палітычныя, скажем так, патрабаванні не настолькі ўцямныя, як можа быць, а то фактычна можна назваць бандыцкімі групіроўкамі. Ну, гэта ў Зімбабве. Так. Калі там спрабавалі наймаць ахову з мясцовых, то тыя, калі ўбачыць сваіх жа суплеменнікаў з аўтаматамі Калашнікава, яшчэ са старымі с АК-47, але ж, у прынцыпе, яны ўсе разбягаліся і ўсю эту дабычу, ўсю это пакідалі на разграбленне. Таму я так разумею, што беларусы пайшлі па шляху, яны наймалі былых байцоў спецпадраздзяленняў, якіх вазілі туды. І фактычна такім чынам вырас Гардсервіс, разумееце? І на сённяшні дзень ён займаецца, это чыста ахоўная фірма. З захаваннем усіх традыцыйных алгарытмаў. Яны рыхтуюць як і фізычную ахову, это асабістая ахова, так і першы перыметр, і другі перыметр. Яны цалкам забяспечваюць, яны разумеюць, што пры ўзнікненні нейкай нештатнай сітуацыі яны цалкам мусяць забяспечыць бяспеку сем'яў прыдворных бізнесменаў. Глядзіце, калі мы глядзім, што СБП канкрэтна служба бяспекі прэзідэнта, яна будзе апекавацца непасрэдна прэзідэнтам і на тых, хто называе сябе прэзідэнтам, і ягоным атачэннем, ягонай сям'ёй. А усе астатнія алігархі прыдворныя, яны таксама хочуць мець гарантыю сваёй бяспекі, для этого і быў створаны Гардсервіс. Гэта такая
як бы ахоўная фірма над усімі міліцыямі, спецназамі, КДБ і гэтак далей. Я правильно разумею? Абсолютно вы правильно разумеете, да. Якая дозволеная, якая так мае індульгенцыі на ўсе выпадкі жыцця. І задача якой якраз вот забяспечыць, паўтараюся, это захаваць бізнес першага і прыдворных. Давайте все ж таки послухаем Валерія Сахашчыка, тое, што ён кажа на тэму гарсервіса. Я ведаю, што афіцэры 5-й брыгады спецназу ў Марынай Горцы трэнуюць працаўнікоў гард-сервісу на сваім палігоне. Апроч гэта, кампанія забрала сабе базу былога цэнтру спецыяльнай падрыхтоўкі «Дынама». Там таксама ідуць актыўныя дзеянні. Персанал павялічылі за кошт афіцэраў, прапаршчыкаў, сяржантаў і салдат, якія служылі ў сілах спецаперацыяў і ў спецпадраздзяленнях сілавых ведомстваў Беларусі. Гаспадар Сергей, вось слухайце, ёсць такая інфармацыя, што ў гэтым гард-сервісе працаўнікам абяцаюць камандзіроўкі і заробак у 10 тысяч рублёў беларускіх, гэта каля 3700 еўраў. Вось, даволі вялікі заробак для беларускага, я не ведаю, вайскоўца, сілавіка, былога 3700 еўраў, там, ці 10 тысяч рублёў. Наколькі гэта вяліка, як вы лічыце? Адносна, як бы так, да, дастаткова прыстойная, таму што байцы французскага замежнага легіёна, ў прынцыпе, без баявых яны атрымліваюць, да. Там могуць каля 4000 еўра атрымліваць. Так што, ў прынцыпе, это не кепскі заробак, да. Але што і хто хоча болей, паўтараюся, яны ідуць непасрэдна ў Вагнера, і там, я не знаю, маюць з баявымі значна болей, да. Колькі яны там маюць? То бок мы маем інфармацыю пра тое, што беларусы едуць у Расію ваяваць за вось гэтае незаконна ўзброенае фармаванне, якое называецца ЧВК Вагнера. Колькі там ім могуць плаціць за гэта? Слухайте, там, во-первых, за ўсё ў залежнасці ад кампетэнцыі байца. Там ёсць трапляліся, украінцы бралі ў палон, якія там увогуле атрымлівалі заробак па 300 доляраў. Але ж, это мяса, натуральна. У Сірыі, тыя беларусы, якія ездзілі, калі была гарячая стадыя вайны, то яны атрымлівалі і па 8, і па 10, і па 12 тысяч доляраў. Я пра афіцерскі склад. За месяц? За месяц, да. 10 тысяч долараў, 10 тысяч рублёў. Вось такая разбежка паміж Вагнерам і гэтым гард-сервісам. Так вот, паўтараюся, ніхто, па маёй інфармацыі, ніхто не збіраецца з гэтага гард-сервіса, іх цалкам задавальняе тое, што яны маюць свае 10 тысяч рублёў, ніхто з іх не збіраецца яшчэ ехаць ва Ўкраіну. Яны якраз адпрацоўваюць, улетку былі зборы на базе ЧВК гард-сервіса, прычым праходзілі гэтыя зборы інструктары абсалютна ўсіх беларускіх сілавых ведомстваў. І Альфа, і Алмазы, і КДБ, і ўнутраныя войскі, усе спецы прыязджалі, збіраліся, як бы так, і абмен досведам, і навучалі ў тым ліку гэтых служачых гард-сервіса. І, ў прынцыпе, як бы так, тлумачэнне, мне падаецца, абсалютна лагічным пра тое, што іх навучалі дзейнічаць абсалютна ў любой сітуацыі. То бок, усё ж такі, паўтараюся, на маё разуменне, это ахоўная структура, якая не збіраецца нідзе ваяваць. Вот такой баявой падрыхтоўкі для, скажем так, правядзення нейкай дыверсійнай работы ці для наступальных аперацый, узладжвання вялікіх падраздзяленняў, такого там няма, не назіраецца. Гуляе такая інфармацыя сярод банкіраў, што, маўляў, нехта з Расіі фармуе ў Беларусі сваю сілавую структуру, і таму, маўляў, адзначаючы нейкія шалёныя грошы. І затачэнне, як бы так, Сахашчыка, я чуў, што, маўляў, у пацвярджэнне ягоных словаў, это тое, што гард-сервіс атрымаў зараз з Расіі банкаўскі перавод летні на 700 мільёнаў доляраў. Вы сабе уявіце бюджэт этой структуры і колькі это мусіць быць людзей. Так што мне падаецца ўсё ж такі, што нешта тут інфармацыя недзе не спраўджаная, а недзе і дамысленая. Слухайце, але вось ўсё роўна, калі іх вучаць дзейнічаць у любой сітуацыі, у любой баявой сітуацыі, навошта гэта робіцца ў прынцыпе? Каго Лукашенко баіцца? Бяспека бізнеса, вялікага бізнеса, дзе грошы праходзяць дастаткова вялікія.
У нас хіба одна з найвелікших колькасцяў міліцыянтаў на 1000 чалавек у Еўропе прынамсі. І ўвесь час вось ёсць такі стэрэатып, што Беларусь бяспечная краіна. Дык ад каго ім абараняць гэты вялікі бізнес? Напрыклад, вот 2017 год, калі была крымінальная справа Белага легіёна, яе ж закрываў асабіста Віктор Лукашенко. Ён сабраў вот тады каля тых 35 чалавек, я ўжо не памятаю дакладную лічбу, якіх адразу кінулі ў амерыканку, у турму КДБ. Каля 40 чалавек выхаванцаў Белага легіёна, афіцэраў беларускага міністэрства абароны, галаваенная контрразведка. Вот калі справу закрывалі, то, у прынцыпе, Віктор прывёз з сабой пару разумных палкоўнікаў, відаць, аналітычнага складу розуму. Яны як бы так у тым ліку папрасілі прабачэння за вот тую сітуацыю, якая ўзнікла. Ну і у размовах, у прынцыпе, вынікла такая інфармацыя пра тое, што, напрыклад, ім падабаецца шлях Карэйскай Народна-дэмакратычнай рэспублікі. То бок быў час, калі Лукашенко марыў, што ён зможа перадаць уладу, як гэта саме які там першы Кім быў? Кім Ір Сен? Быў Кім Ір Сен, потом Кім Чен Ір, потым Кім Чен Ын зараз. Ну і Кім Чен Ын, таму што ён яшчэ і забіў свайго брата, гэта мы таксама ведаем. Вот унутры сямейкі, відаць, усё ж такі абмяркоўвалася такі магчымы такі варыянт. І яны разглядалі, што прыйдзецца народ утрымліваць як бы главу. Ну, у прынцыпе, што і адбываецца, калі мы бачым з 2020 года. Все разумеюць, што яны нелегітымныя, яны это самі разумеюць, што іхняя юрыдычная легітымнасць, яна вельмі хісткая, калі не сказаць, што і зусім няма. Адпаведна, яны разумеюць, што, ў прынцыпе, народ рана ці позна ўсё ж такі неяк можа пачаць задаваць пытанні. Разумееце, вот для гэтага і фармуюцца менавіта вот такія структуры, якія змогуць забяспечыць бяспеку як і сям'і, я паўтараюся, апроч СБП, і для ўсіх астатніх прыдворных бізнесменаў, якія зараз забяспечваюць функцыянаванне лукашэнкавай сістэмы. Іх таксама разглядаюць як віп асобу, якіх будзе менавіта ахоўваць ЧВК вот это гарсервіс. Слухайце, амаль 2 гады таму Александр Лукашенко, гэта было ў красавіку 2021 года, Александр Лукашенко заявіў, што вось былі нейкія змоўцы, якія планавалі не проста ўзброенае паўстанне, а захоп улады і забойства прэзідэнта і забойства чальцоў яго сям'і, і не проста забойства, а што яны вось у нейкае сутарэнне, у нейкі погреб у Гомельскай вобласці падрыхтавалі, каб там трымаць няшчасных дзяцей Лукашэнкі. Вось практычна такі сцэнарый, як царская сям'я расійская, што расстралялі у падвале. В планах захват ребенка, одного, второго, как получится, посадим погреб. Кстати, в Гомельской области погреб подготовили. Мы задержали группу, они провели, нам показали, как они это все планировали. Я молчал. Затем мы обнаружили работу явно иностранных спецслужб, скорее всего, Центрального разведывательного управления, ФБР, не знаю, кто там с американцев работал. Мы обнаружили их желание явиться в Минск и уже заняться организацией покушения на президента и детей. Ну, слухайте, давайте, па-перш за ўсё, глядзець. У яго, як бы так, колькі спецслужбаў? 5-6. І ўсе яны канкуруюць паміж сабой, і кожная змагаецца за тое, каб вырваць кавалак бюджэта поболей. І, натуральна, кожная з них як бы хоча это самае, што называецца, нагнаць жуці на першага для таго, каб атрымаць это самае фінансаванне. Не можна выключаць як сваіх, так і, ў прынцыпе, уплыў расійскага боку. Нават па прапорцыі па колькасці, па забеспячэнні Міністэрства абароны і Міністэрства ўнутраных спраў адразу відавочна, якая для Лукашэнкі задача была больш актуальная. То бок, нават больш, чым у 2 разы, 2,5 разы была і колькасць большая, і забеспячэнне заўсёды лепшае было для і ўнутраных войскаў, і ўсяго. Вот вам яшчэ одно пацвярджэнне, што Лукашенко заўсёды сцярогся свайго народу. Адказ на ваше пытанне, ад каго ён бароніцца.
Ну, але сілы спецаперацыяў, здаецца, былі ў парадку. Вось гэты спецназ, это же армейскі спецназ. Но силы спецопераций, давайте реально разуметь, это 3 бригады. Это Брест, Брестская ВДВ, Марина Горка и Витебская Бараута. В принципе, коли взять, як бы так, откинуть солдат терминовой службы, ну, это, в принципе, ну, отрымаем мы с вами, ну, 3,5, ну, 4 тысячи офицеров. Ну, я умовно так допускаю, да, так логично. Ну и что? И теперь глядите, эти люди были так само в России тут свои. С момента заключения подписания союзного договора в 96 году Россия ж почала паслядоўна прывучаць наши вот это ССО да, скажем так, сяброўства з іхнім ССО. Абсолютно той же ж самый сценарий, які яны прымянялі ў Крыму, той же ж самый алгарытм. Так вот, глядзіце, 25 гадоў атрымліваецца, што наше ССО раз на год, а то 2 разы на год вели навучанне разам вот з расійскімі адпаведнымі падраздзяленнямі. И яны уже горизонтально настолько там проросли этой сувязью, это поколение, разумеете, уже лейтенанты стали полковники, а некоторые уже пенсионеры стали полковники, да. Яны себе адчуваюць, я так разумею, рускімі афіцэрамі уже. Просто што пад чырвона-зялёным сцягам. Ну, тут трэба адзначыць, да, што у нас традыцыйная контрвыведка ВКР належала ўсходняму суседу, да, то ўсіх, у прынцыпе, свядомых, як бы, патрыятычных беларусаў іх выкідалі з войска, вышчэмлівалі, просто не заключали контракты, калі это люди им не падабаліся. То бок, разумееце, такая адмоўная селекцыя. Ну і заставаліся людзі, якім увогуле ўсё роўна, ці я б сказаў, што ўсё ж такі рускамірцы таксама яны дамінавалі. Што мы зараз і бачым, паглядзіце на таго ж Вальфовіча, это ж от прадукт той же сістэмы, разумееце. Ён же ж вырас фактычна пра незалежнасць Беларусі, але ж чамусьці, ну, вот, марыць усё роўна пра нейкую вот вялікую Расію. Я нагадаю, Александр Вальфович, гэта у нас кіраўнік, як это называется, сакратар Рады бяспекі Беларусі пры Александру Лукашэнку. Чалавек, які займае, ну, атрымліваецца, што вышэйшую пасаду, якая адказвае за абаронную бяспеку. Больш таго, Лукашенко ж падпісаў быў, ён быў напалоханы ў 20-м годзе настолькі, што ён падпісаў нейкі указ пра тое, што калі раптам з ім што здараецца ў выпадку ягонай фізычнай ліквідацыі, што ўся ўлада пераходзіць якраз у этой Радзе бяспекі Саўбезу. Якая адчувае сябе ўсё ж такі часткай рускага міра, вось як спадар Вальфович. Абсолютно. Слухайце, ну вось у гэтай сувязі тут варта азначыць візіт нечаканы Олег Салюкоў, прыехаў камандуючы сухапутнымі сіламі ўсёй Расійскай Федэрацыі, прыехаў у Беларусь, пайшоў па казармах, прайшоўся. Яго Міністэрства абароны Расіі паказала па відэашэрагу, я як журналіст просто скажу. Выглядае так: прыехаў там камандуючы да сябе дадому на сваіх машынах пад сваім сцягам, прайшоўся, сустрэўся са сваімі. А дзе тут Міністэрства абароны Беларусі? Зусім не было гэтага на відэа ад Міністэрства абароны Расіі. Яны сябе ўжо адчуваюць як дома, па-мойму. То яно таке было, это саме, згадаеце пачатак навучанняў, якія выліліся ў акупацыю Украіны. Яно ж таке было, што беларускае Міністэрства абароны больш пра перамяшчэнне саюзных войскаў, так званых саюзных, больш даведвалася з тэлеграм-каналаў, чым ад сваіх, скажем так, расійскіх калегаў. Ну а зараз, калі Лукашенко даў загад, што цалкам усім беларускім сілавым ведомствам спрыяць абсалютна ва ўсім расіянам, то, ну да, яны адчуваюць сябе, што яны тут баяре прыехалі да крыпасных сялян. Это пытанне, ці увядзе Пуцін это самае беларускія войскі. Насамрэч, Пуцін мае агентуру тут на ўсіх узроўнях. Ад, скажем так, малодшага афіцэрскага состава да вышэйшага. Ён цудоўна разумее сітуацыю сапраўдную ва ўсіх беларускіх сілавых структурах. Ён бачыць, што у беларусаў няма ніякай матывацыі ваяваць увогуле. То бок вот у наших военных як бы так няма вот этой вот традыцыі, разумееце, калі там вот дзяды там нешта перадалі, ці бацькі, што вот яны там ваявалі. У нас же ж, у прынцыпе, крайняя вайна калі была, ну, 1945, то бок уже колькі пакаленняў памянялася. Ну і беларускія вайскоўцы не ўдзельнічалі у міратворчых аперацыях ні разу, акрамя вось гэтых падзеяў у Казахстане, дзе яны, ну, прыехалі проста падтрымаць разгон пратэстаў.
Ну, у Лівії яны былі, але ж небагата нашых было. У Лівії, у Сірыі, зноўку такі па лініі ЧВК Вагнера. Ну так, яны там, там былі вось як найміты, а як міратворчыя аперацыі, якія можна параўнаць з аперацыямі ў Іраку, Афганістане, тое, што нашыя суседзі літоўцы, напрыклад, туды лёталі і палякі, то такога ў нас не было, атрымліваецца, у нашых вайскоўцаў. Ну, сидзелі на базах, праводзілі вучэнні, лёталі ў Расію на вучэнні ўсход, праводзілі захад у нас тут пастаянна, але ж вучэнне это вучэнне. Ну вот мы цудоўна разам разумеем, што няма баявога досведу ў беларусаў і няма жадання ваяваць увогуле, а тым больш з Украінай, я б так адзначыў. Таму, натуральна, Пуцін як бы разумее тое, што беларусы не могуць быць ніякай ударнай сілай. Ужо даўно нашых настраиваюць, Міністэрства абароны само закідывае наратыў, што мы будзем толькі дапамагаць, мы не будзем удзельнічаць, не хвалюйцеся, вы не бойцеся, не загінеце, ўсё. Ну і насамрэч, от калі разабрацца, мы ўсе звыкліся сцвярджаць, што вот Лукашенко там супрацьстаіць Пуціну, а мы ж не маем насамрэч ніводнага доказу публічнага, калі б от Пуцін патрабаваў увядзення войскаў, калі б ён у ультыматымнай форме сказаў, ці што. А ён якраз это не робіць, таму што ён разумее, як бы так, маральны стан і дух беларускага войска. Максімум, што яны разглядаюць, што, на маё разуменне, наколькі мы маем інфармацыю, каб замурзаць беларусаў перад украінцамі канчаткова, каб сапсаваць адносіны паміж нашымі двумя суседнімі народамі, разумееце? Для гэтага дастаткова, як бы так, на што беларусаў і настройваюць, увесці нашых у якую-небудзь ужо акупаваную зону, напрыклад, у Данеччыну ці Луганшчыну, каб беларусы быццам бы былі з дапаможнымі функцыямі, а потым іх падставіць пад удар, як бы так, якой-небудзь артылерыі, нават калі не украінскай, то самім што-небудзь арганізаваць, але ж зваліць на украінцаў, правесці ў такую правакацыю. Так што, крый Божа, калі нас усё ж такі пабачыць нехта з Міністэрства абароны, калі ласка, падумайце 33 разы, што это пастка. Любое увядзенне на ўжо акупаваную украінскую тэрыторыю – это пастка для беларускага войска. Слухайте, ну калі казаць пра правакацыі, навошта далёка ехаць? Вось, калі ласка, 12 студзеня расійскія вайскоўцы правялі мінамётны абстрэл прымежных раёнаў Чарнігаўскай вобласці, побач з тым месцам, дзе сыходзяцца 3 мяжы. Вось гэты помнік «Тры сястры», які ўжо дэмантаваны, зусім недалёка ад гэтай кропкі, дзе сыходзяцца Беларусь, Украіна і Расія, адбыўся абстрэл села Сеньківкі. Як па мне, выглядае вельмі як правакацыя, таму што калі украінцы будуць страляць у адказ, то яны могуць трапіць і па беларускай тэрыторыі. Так, насамрэч магчымасцяў вельмі багата. Я, напрыклад, магу нават узгадаць, от глядзіце з гісторыі Марынай Горкі нашай слаўнай, калі яшчэ быў адзін асобік, зараз іх 2 асобых афіцерскіх атрада пры этой брыгадзе ССО, то яны ў свой час, яны яшчэ да вайны 14 года закладалі закладкі на тэрыторыі заходняй Украіны у інтарэсах расійскага ГРУ. Я сумняваюся, што пра гэта ведаў ці Лукашенко, ці нават міністр абароны. Я схільны это ўсё ж такі спісваць якраз пра тое, якая гарызантальная сувязі паміж беларускімі ССО і расійскімі ССО. Яны нават на такім узроўні, калі ім трэба будзе правесці правакацыю, яны на такім узроўні могуць отработаць. Вы кажаце закладкі, а што вы маеце на ўвазе? Што яны туды закладвалі? Ну, закладкамі называецца тое, што для ДРГ грушнай магло спатрэбіцца на тэрыторыі заходняй Украіны. Это, самае элементарнае, это выбуховыя, это як бы аптэчкі, это можа быць, што заўгодна. Сродкі, якія дапамогуць выжываць на той зброя тэрыторыі. і выбухоўкі для ДРГ. ДРГ – это дыверсійна-выведная група. ГРУ – гэта галоўнае ўпраўленне выведкі Міністэрства абароны Расіі. Так. І для іх беларускія спецназаўцы з Мар'інай Горкі у заходняй Свой Украіне. час рабілі закладкі, да. Але ведаеце, калі ўявіць, што непасрэдна беларускія вайскоўцы пачнуць ваяваць супраць украінцаў і ў адкрытую, там чырвона-зялёнымі сцягамі танкі паедуць на Кіеў, ну тады гэта будзе азначаць, што і беларускую тэрыторыю Украіна можа цалкам абстрэльваць. І ўжо тут нічога не будзе іх спыняць.
Ну, на маё разуменне, як бы Украіну і зараз спыняе толькі як бы палітычная мудрасць раз і другое вайсковая мудрасць. Палітычна яны не хочуць усё ж такі да канца дабіць адносіны паміж беларусамі і украінцамі, а ў вайсковым плане яны не хочуць, каб адкрыўся другі фронт. Але ж тых 700 ракет, ну, прыкладна 700, там называюць хто 620, хто 670, а хто 780. То бок от тых 780 ракет, якія прыляцелі з беларускага боку, ужо цалкам дастаткова для таго, каб Украіна магла адказаць па расійскіх аб'ектах на беларускай тэрыторыі. Ну, але гэта былі расійскія ракеты, гэта былі расійскія самалёты. Чакайце, ну база зябраўка чыя? Так. Беларуская? Але я кажу пра тое, што калі гэта ўжо будуць беларуская бронетэхніка, беларускія ракеты, то тады ўжо украінцы пачнуць проста абстрэльваць беларускія аб'екты кшталту нафтаперапрацоўчы завод у Мазыры. Ну, для іх гэта ўжо будзе абсалютна лагічна. Это ўжо будзе ваенная логіка. Згодны, так. Ну і ў гэтай сувязі хачу распавесці такую навіну. Укроборонпрам паведамляе, што яны рыхтуюцца ўжо перадаваць збройным сілам Украіны новы ударны беспілотнік, які можа грузы да 75 кілаграмаў перавозіць. То бок я так разумею, што і бомбы нейкія, ці ракеты, і летаць на 1000 кіламетраў. І такім чынам, ну, практычна ўся Беларусь, калі што, не дай Божа, будзе таксама пад магчымым патэнцыйным ударам такіх дронаў. Ну, я больш таго скажу, што вытворца хаймерсаў сказаў, што у гэтым годзе яны будуць выпрабоўваць новыя снарады, якія здольныя ляцець на 1000 кіламетраў. І што выпрабаванні менавіта вот ужо ў гэтым 23-м годзе, а самая цудоўная база для выпрабавання – это той, што напаў на Украіну. На заканчэнне спадарства хацеў бы распавесці навіну на ўзроўні чутак ад украінскіх вайскоўцаў. Паведамляюць, што украінскія вайскоўцы і вайскоўцы НАТО ўжо дамовіліся між сабой, што будзе перадача ў краіне знішчальнікаў F-16 у вялікай дастаткова колькасці, у неабходнай колькасці. І яны толькі чакаюць палітычнага рашэння, калі ўжо палітыкі між сабой дамовяцца, калі ўжо будзе палітычны дазвол, і тады F-16 прыляцяць ва ўкраіну і будуць выконваць баявыя задачы. Ну, спадарства, давайте на развітанне паглядзім на гэтыя самалёты. З вами былі Ярослав Стешык і Сергей Бульба.